Ад нараджэння да смерці нашых продкаў суправаджала выцінанка. Як вышыўцы і ткацтву, ёй таксама ўласцівы глыбінны сімвалізм. Таму, ведаючы сімволіку традыцыйнага мастацтва, узоры на выцінанцы можна прачытаць як кнігу. Старадаўнюю тэхніку выразання ажурных карцін з паперы сёння захоўвае і адраджае Наталя Кулецкая. Традыцыйная выцінанка, яна больш сціплая. Яна выкарыстоўвалася калісьці як даступны элемент дэкора сялянскай хаты. А зараз у работах Марыі Михайловны мы бачым, што выцінанка становіцца адметным упрыгожваннем сучаснага інтэр'ера. Падача яе работ заставляе разважаць на тэму аб тым, што як добрае традыцыйнае мастацтва мець у сучасным асяроддзі. Свой шлях у шматгранны свет дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва Наталя Кулецкая пачынала з беларускага золата – саломкі. Пазней захапілася выцінанкай. І вось амаль 20 гадоў нажніцы і папера – галоўныя інструменты ў яе руках. Але ў гэты дзень замест іх кветкі. Нязменная удзельніца фестываляў і конкурсаў «Вясновы букет», «Славянскі базар», «Ажурныя мары», «Чароўны свет выцінанкі» атрымала ганаровае званне народнага майстра Рэспублікі Беларусь. Цяпер у Івацэвіцкім раёне такіх двое – Ніна Тысевіч и Наталья Кулецкая. Наталья Михайловна самая активная участница наших выставок, не только районных. Ни одни областные дожинки не обходятся без работ Натальи Михайловны. Россып ажурных элементаў, багацце вобразаў і мудрагелістае афармленне. Зблытаць выцінанку Наталі Кулецкай з творамі іншых майстроў немагчыма. Адзінае засмучвае выцінальшчыцу. Яе работы папяровыя, таму недаўгавечныя. Але ў гэтым, на першы погляд, недахопе яна знаходзіць станоўчы бок. Калекцыя вымушана пастаянна аднаўляць. Аб'ёмныя выцінанкі «Народныя танцы», карціны «Косаўскі палац» і «Брэсцкі вакзал», абразы, аздобы для партрэтаў, фіранкі, нават інсталяцыі на сцэне. На стварэнне ўласнай калекцыі спатрэбіўся не адзін год. Сегодня мой девиз такі: нельзя взобраться на лестницу, держа руки в карманах. Калі нічога не рабіць, то нічога і не будзе новага. Трэба знаходзіць, рабіць увесь час адно і тое ж не цікава. А калі ты знаходзіш штосьці для сябе новае, калі ты гэта робіш, заўважаюць людзі, дзякуй, заўважае ўлада. Толькі дзякуючы ім я сёння на гэтай сцэне, таму што гэта не мая ініцыятыва, каб мне далі статус народнага майстра. Гэта ініцыятыва нашых дзяржаўных улад. Творы народнага майстра размаўляюць з намі на нейкім падсвядомым узроўні мовы і знакаў. Карціна «Тры дрэўцы на матуліным двары» – прыклад інтуітыўнай выцінанкі, калі ўзор выразаецца без папярэдняй прамалёўкі. В нашай сям'і у матулі 3 дзяцей, 2 дачкі і сын, таму неяк так хацелася, паколькі гэта дрэва жыцця, хацелася перадаць вось гэту атмасферу дзяцінства і роднага мястэчка, такога нашого аб'яднання нашай сям'і. Папяровыя какошнікі з ручнікамі таксама распрацоўка майстра. Некаторыя юныя модніцы, прадставіўшыя на сцэне яе калекцыю, нават наведвалі гурток Наталі Кулецкай. Мы вырезали разные вытинанки, там, зверьков, цветочки. Она мне нравится, потому что она сделана в своем личном стиле со своими особенными узорами. Ганаровае званне патрабуе і адпаведнага мастацкага ўзроўню, упэўнена Наталя Кулецкая. А яшчэ гэта дадатковы стымул паспрабаваць сябе ў нечым новым. Так, яна даўно марыць засвоіць ткацтва, але гэта планы далёка ідучыя. А пакуль яна цалкам прысвячае сябе выцінанцы. Саламяныя цацкі, сувеніры, упрыгожванні, павукі. На стале, на шафе, на паліцах, столі і сценах. Утульнае, цёплае і сонечнае памяшканне. Нібыта дом. Усё гэта – узорная студыя «Цудадзейная саломка» у дзіцяча-юнацкім спартыўна-эстэтычным цэнтры «Бярозы». Не дзіва, што дзеці ідуць у гэты храм беларускага золата з задавальненнем. Я хожу сюда приблизительно 4 года. Меня сюда записала мама, и сначала я не очень хотела сюда ходить,
Но потом мне очень понравилось работать с соломой, и я начала ходить сюда постоянно. У меня получались красивые работы, и мне хотелось как-то сделать их очень много, чтобы мои родители гордились мной. То, что я делаю такую красоту. Кіраўнік студыі, педагог па адукацыі Наталя Ярмоцык работы ў школе не знайшла. Уладкавацца тут дапамагло ўменне плесці саломкі. Якраз тады, у 1995 годзе, на месцы былой казармы адкрыўся дзіцяча-юнацкі спартыўна-эстэтычны цэнтр. Там Наталья Леонидовна і стала праводзіць гурток па саломапляценні. А праз 5 гадоў Міністэрства культуры прысвоіла яму званне узорнай студыі. Это моё, это частка мяне. Потому что я тут выросла, я стала тут майстром, потому что я пришла так само, мела, мабыць, не вельмі такія дасканальныя веды па саломапляценні. З цягам часу дзеці стымулявалі мяне, таму што ім трэба ўвесь час даваць нешта новае, цікавае, і гэта падштурхоўвае да таго, каб самой развівацца. Кожныя 3 гады педагог перапісвае праграму заняткаў, і цяпер яна амаль дасканалая. Яе змест напоўніла ўсім, чым хацела. Першы год дзеці знаёмяцца з азамі саломапляцення, а ўжо на другі свае веды прымяняюць на практыцы. Я эти все фигурки или дарю кому-то, или украшаю свою комнату и дом. Потому что где-то я заканчиваю их как раз-то делать, и у кого-то из моей семьи день рождения, и как-то, я не хочу их оставлять без подарка, из-за этого я, дарю им поделки всякие. Я их не дарю, не украшаю свою комнату, просто храню, чтобы потом кому-нибудь показать, когда я вырасту, поженюсь и детям покажу своим. Мілана ўжо скончыла працу над лялькай-абярэгам і нават паўдзельнічала з ёй у конкурсе. Віка і Маргарыта захоплены птушкамі. Андрэй дарабляе баранчыка. Сначала я брал 6 соломин и собирал их в пучок. Потом завязывал их посерединке и сгибал. После этого я подвязывал сверху, чтобы получилась мордочка. Надо сделать еще одну ногу и оплести туловище. Наталья Ярмоцык падрыхтавала 5000 выпускнікоў. Многія былыя вучні, стаўшы бацькамі, сёння прыводзяць да майстра ўжо сваіх дзяцей. Некаторыя вяртаюцца ў цэнтр на працу. Сакрэт такога поспеху просты. Калі справай гарыць педагог, то энтузіязм перадаецца і вучням. Ад аднастайнай працы дзеці не паспяваюць засумаваць. Кожныя 15 хвілін Наталья Леонидовна змяняе віды дзейнасці, бо інакш цікавасць проста згасне. Спачатку у нас практычная дзейнасць, падрыхтавалі салому, пасля адпачылі. Мы можам папіць кавы, напрыклад, пайсці на мерапрыемства, затым зноў звяртаемся. Я, бывае, даю ім заданне пайсці прагуляцца, паглядзець нешта, паглядзіце, ты робіш сёння кветкі, паглядзі-ка, якія там пялёсткі, у сапраўднай кветкі. Затым говорю, а якое мы пляценне зараз выкарысталі з табой, каб зрабіць такі самы гэты лісточак ці пялёстачку. Наталья Ярмоцык валодае як прыёмамі традыцыйнага пляцення, так і новымі тэхналогіямі. Навучылася афарбоўваць салому, плесці ўпрыгожванні ў швейцарскай тэхніцы, далей у планах паспрабаваць саламяныя карункі. У сутках столькі часу, каб мне асвоіць усё. Таму што я люблю рабіць капялюшы. Зараз мне вельмі падабаецца рабіць жаночыя капялюшы. Я стварыла новую калекцыю, я асвоіла пшанічную салому, таму што раней ўсё мы рабілі жытняе, яна больш доўгая і практычна з ёю добра працаваць. Час падкажа што-небудзь яшчэ, таму што я езджу багата, я дзе бываю. Я бывала у Францыі, у Польшы вельмі часта бываю, і на Ўкраіне, і па Беларусі усе мерапрыемствы рэспубліканскага маштабу я там бываю і знаёмлюся з майстрамі. І у кагосьці штосьці недзе і падвучыся. Але галоўнай справай застаецца спіральнае пляценне. Яно вядома амаль усім земляробчым народам Еўропы яшчэ з эпохі неаліту. Менавіта за яго адраджэнне і атрымала статус народнага майстра. Больш у Брэсцкай вобласці носьбітаў гэтай тэхналогіі няма.
Калекцыю аўтэнтычных вырабаў Наталя збірала ў роднай вёсцы Людвінова. Вельмі шкада, што людзі, там дзеці многа папалілі, выкідаюць. Яны не разумелі, што якая каштоўнасць вось гэтага посуду. І яны бываюць у такім стане не вельмі добрым. Напрыклад, вось як тут, мне яшчэ стаіць задача адрамантаваць. Я рамантую, я іх адмываю, я іх высушваю добра і захоўваю у сябе дома. Мука і зерня ў кашах з таннага, а галоўнае даўгавечнага матэрыялу не псавалася. Салома давала дыхаць прадуктам, прапускала паветра і засцерагала змесціва ад вільгаці. Не маглі трапіць унутр і мышы, бо жытнюю салому не елі. Практычнае выкарыстанне мелі і вечкі пасудзіны, імі адмяралі кілаграм мукі. Гарніш жа умяшчаў 3 кіло. Мяне заўсёды захоплівала вось гэтая вот такая пластыка. Паглядзіце, гэта такі, здаецца, просты выраб, а што тычыцца формы, вот яна бездаганная. Это, можна сказаць, твор, такі эстэтычны. Можна глядзець на гэтыя вырабы доўга і доўга. Вельмі прыемна вось так трымаць. І самая форма, вось яе хочацца абдымаць, таму што яна такая вот абцякае і вельмі прыемна. Новую ж калекцыю складаюць фруктоўніцы, хлебніцы, талеркі, вазы, куфэркі, кашолкі. Экалагічныя і арыгінальныя яны спатрэбяцца любой гаспадыні. Наталя прыгадвае, як аднойчы на славянскім базары жанчына папрасіла патрымаць саламяны посуд у руках. Сплецены па спіралі коле. Ён нясе добрую энергетыку і цяпло сонечнага матэрыялу. Таму майстар цвёрда ведае, што займаецца гэтай справай не дарма, бо яна патрэбна людзям. Канешне, у адаптаваным да сучасных патрэбаў выглядзе. На гэта і зроблены разлік. Калі посуд будзе выкарыстоўвацца, захаваецца і сама спіральная тэхніка. Я гатова навучыць любога, хто зацікавіцца, калі ласка. Хацела бы, канешне, перадаць гэта мужчынам. Чаму? Таму што гэта вельмі такая цяжкая праца. Тое, што праца гэта, мякка кажучы, не жаночая, стала зразумела яшчэ падчас падрыхтоўкі матэрыялаў. Ачышчаную ад кары галінку прапускае праз спецыяльны струг. Так, з тоўстай і грубай лазіны атрымліваецца эластычная нітка. Далей на чарзе станчэнне з саломы. І тут майстар знайшла прыладу для палягчэння працэсу. Жанчына не перамінае матэрыял рукамі, як спрадвеку рабілі мужчыны, а прапускае пучкі саломы праз прас ад старой пральнай машыны. Наталя, вось вы падрыхтавалі ўжо саломку, лазовую нітку. І што з гэтым рабіць далей, як з гэтых матэрыялаў атрымліваюцца вось такія вырабы? Пачынаецца знізу і па спіралі віток за вітком расшыраецца. І даходзім до вось гэта донца, затым трэба яго вось так вот апусціць уніз. Гэта таксама ўсё ідзе па спіралі. Я беру вось гэтую саломку, якую я перамяла і перадрыхтавала, і вось сюды уставляю. Яна мне, гэтая трубачка, паказвае, якой жа таўшчыні трэба мне. Калі недастаткова яшчэ падкладваеце? Так, калі недастаткова, я яшчэ сюды дабаўляю і вось так. Лазовая нітка усталёўваецца ў стальную іголку. Яе свабодны канец па спіралі абвівае саламяны жгут. Вось так па спіралі закручваю. Затым трэба мне перагнуць. І далей я бяру вось гэтую іголку і вось гэтыя, што я накруціла лазовую гэтую нітку, вось так вось зашываць. Вось, пабачце, я бяру і уставляю вось так. Чапляю за лазовую нітку. Яно прашываецца адно ў адно. Яшчэ вось гэтыя карабы называюцца шыяны. Мабыць, ад таго, што іх шыюць, я, бачыце, натуральным образам шыю. Увесь час трэба сачыць за таўшчынёй скрутка, і калі ён станчаецца, падкладаць салому. У далейшым саламяны жгут проста нарошчваюць, укладаюць яго па спіралі і паслядоўна перацягваюць віткі. Назіраць за гэтым вельмі лёгка і проста. Давайце я паспрабую, як гэта робіцца. Калі ласка, значыць, правіла вы трымаеце, крыху падкручваеце і вось тут вось
прошиваете. Мой настаўнік не падманваў, што без моцы ў руках аніяк. Гэта толькі збоку працэс нагадвае прашыўку тканіны. Насамрэч, каб прапусціць іголку праз тугі жгут, трэба напружыцца. Яшчэ ж больш намаганняў спатрэбіцца, каб спіральнае пляценне захаваць і зрабіць запатрабаваным. Таму Наталья Ярмоцык з задавальненнем запрашае на майстар-класы. Бо чым больш людзей валодае ім, тым больш шансаў на жыццё старадаўняй тэхнікі. «Русалачка» – сусветна вядомая казка Ганса Хрысціяна Андерсена. Праз 10 гадоў сумная і загадкавая гісторыя зноў вярнулася на брэсцкую сцэну. Пасля доўгага перапынку гэта трэцяя спроба аднавіць спектакль. Дай мне нож. Это волшебство стоит дорого, царь. Возьми все, что у меня есть. Мне нужно от тебя только одно. Твой серебряный голос. Отдай мне его. Пастаноўка вяртаецца амаль у тым жа выглядзе. Артысты імкнуліся захаваць першапачатковую задуму рэжысёра Змітрыя Нуянзіна. Але не пазбаўлена яна і новых нотак. Яны – вынік пастаяннага ўдасканалення акцёрскага майстэрства. Спектакль и театр – это такой организм, который должен жить. Соответственно, и какие-то задумки, и какие-то элементы, но актер тоже развивается, поэтому я думаю, что что-то новое в любом случае. В каждом спектакле нельзя одинаково играть тот же спектакль, разложив его по точкам и там монументально двигаться во время спектакля. На сцэне вялікія ракавіны, вітая лесніца, якая рухаецца. Нароўні з традыцыйнымі дэкарацыямі выкарыстоўваюцца і мультымедыйныя прыёмы. Візуальныя спецэфекты і яркі відэарад быццам пераносяць гледача з залы ў марскую бездань з рыбкамі і бушуючымі хвалямі. Дамы ў пышных сукенках і капелюшах з шырокімі палямі. Мужчыны ў фраках і цыліндрах. Колеры касцюмаў нагадваюць гульню ў шахматную партыю. Вядзьмарка ў чорным, астатнія героі ў беласнежным убранні. Зритель видит, что не всегда зло может быть злым, может быть и добрым, справедливым. И это все на благо развития личности русалочки. Но русалочка делает свой выбор. Она делает выбор в пользу любви, отдачи, жертвы. Па самай сціплай сукенцы адразу пазнаецца русалачка. Гэтую ролю маладая артыстка Тацяна Дзячэнка іграе ўпершыню. Астатнія артысты засталіся са старога складу і размеркавалі паміж сабой адразу некалькі роляў. Легко, так как есть уже рисунок, который просто нужно выполнить, пойти по тем же мизансценам, выполнить те же движения, говорить те же слова, но сложно, потому что тебе, возможно, хотелось бы чуть по-иному это сделать, да, потому что я совершенно другой человек, думаю по-другому, двигаюсь по-другому, и мне хотелось бы это сделать по-другому, а не могу, потому что есть уже рисунок, который заложил режиссер, и та артистка, которая выполняла тоже мою роль русалочки, и вот, наверное, даже больше тяжелее, чем легко. Спектакль «Русалачка» разлічаны на дзяцей ад 8 гадоў. Цікавым стане ён і для бацькоў, каб разам паразважаць пра вечнае і знайсці адказ на пытанне, чым можна ахвяраваць дзеля кахання і ці варта рабіць гэта.